Вітаю вас! На календары нядзеля 9 сакавіка. У эфіры выніковая інфармацыйная праграма «7 дзён». У студыі Марыя Дзекан. На пачатку раскажам, якімі падзеямі гэты тыдзень запомніўся усім жыхарам краіны. Прэзідэнт Беларусі сфарміраваў эканамічны і сацыяльны блокі ўрада, а таксама блокі, якія адказваюць за прамысловасць, энергетыку, АПК, транспарт, будаўніцтва і ЖКГ. Кіраўнік дзяржавы папярэдзіў, попыт з кожнага па напрамках работы будзе вельмі сур'ёзны, а выканальніцкая дысцыпліна павінна быць найвышэйшая. Падчас прыняцця кадравых рашэнняў па новым складзе ўрада Александр Лукашенко расставіў акцэнты ў пытаннях абавязательстваў дзяржавы і саміх грамадзян за их добробыт. Надо иметь в виду, что государство свои функции выполняет и выполнит. Вся вертикаль власти от президента до председателя сельского совета. Я прошу всегда от людей одно. То, что они и должны делать. Обеспечьте, пожалуйста, себя и свою семью. Мы вас будем лечить, мы вам дадим образование, вы за это не платите. Детишкам будем маленьким в детских садах, в школах помогать и прочее. Будем помогать, но вы обеспечьте хотя бы свою семью и себя. И не рассчитывайте, что завтра Лукашенко, Дед Мороз там, или кто-то придет и принесет эти деньги и вам раздаст. Или с вертолета сбросит. Этого не будет, мы этого не можем сделать. У нас нет, как в Америке, станка, который печатает доллары, на которые население всегда бросается, как на свежие пирожки. Обеспечить нужно каждому человеку себя и свою семью. Все остальное за нами. Сделка США и Украины по рэдказямельных металлах, анонс визиту ў Россию, перамовы с Путиным. Про гэта и не только говорил президент Беларуси у интервью американскому блогеру, якое вышло на платформе X, былым Твиттеры, на гэтым тыдні и набрала 1 мільён праглядаў. Беларускі лідар подзяліўся сваімі поглядамі на розныя геапалітычныя падзеі і працэсы и чарговы раз акцентаваў увагу на нязменнасці міралюбнай пазіцыі Беларусі. Надо договариваться. Хотите, приезжайте, вот рядом, 200 километров от границы до Киева, белорусской границы, 500 километров. Полчаса на самолете приезжайте. Вот здесь сядем спокойно, без шума, без криков, договоримся. Поэтому передайте Трампу, я его жду здесь вместе с Путиным и Зеленским. Сядем и спокойно договоримся. Если вы хотите договориться. На гэтым тыдні ў Беларусь з афіцыйным візітам прыбыў прэм'ер-міністр М'янмы. Дыпламатычным адносінам краін ужо больш за чвэрць стагоддзя. Супрацоўніцтва неабходна выводзіць на новы эканамічны ўзровень праз рэалізацыю сумесных праектаў, адзначыў прэзідэнт Беларусі. Александр Лукашенко і Мін Аун Хлайн абмеркавалі перспектывы ўзаемадзеяння па розных напрамках. Так, беларускі лідар пацвердзіў гатоўнасць прыняць гэтым летам на аздараўленне групу дзяцей з М'янмы, а таксама садзейнічаць дыялогу гэтай рэспублікі з ЕАЭС і ШАС. А зараз кароткі анонс самых важных падзей, якія адбыліся ў паўночным рэгіёне краіны за апошнія 7 дзён. Уручэнне дзяржаўных узнагарод і прэмій, крэатыўныя флэшмобы, віншаванні і падарункі ад мужчын. Паўночны рэгіён адзначыў 8 сакавіка. 108 гадоў на стражы бяспекі. Горад над Дзвіной урачыста сустрэў дзень міліцыі. Віцебскае прадпрыемства пачало будаўніцтва новага цэха па вытворчасці унікальнай кабельна-правадніковай прадукцыі. Лічбавы медэксперт. Віцебскія навукоўцы распрацавалі камп'ютарную праграму, здольную вызначаць пухліны галаўнога мозгу. Падзяка за нялёгкую працу. 9 шматдзетных мам сталі ўладальніцамі ордэна маці. Прадстаўніцы паўночнага рэгіёну атрымалі дзяржаўныя ўзнагароды ў адпаведнасці з указам прэзідэнта Беларусі. Гэта жанчыны, якія нарадзілі і выхавалі 5 і больш дзяцей, жыхаркі Віцебска, Оршы, Наваполацка і Глыбокага, прадстаўніцы розных прафесій. Прадавец, кантралёр, касір, аператар электронна-вылічальных машын, дырэктар. Усіх аб'ядноўвае адно – вялікія і дружныя сем'і, у якіх пануюць любоў і разуменне. Цырымонія ўзнагароджання прайшла ў Віцебскай абласной філармоніі. Падтрымаць і зрабіць фото на памяць для сямейных архіваў прыехалі мужы і дзеці. Я очень рада оказаться в числе тех мам, которые получили орден.
В нашей семье воспитывается 5 деток, 4 мальчика, 1 девочка. Труд тяжелый, но мы справляемся. Семья у нас счастливая, мы любим друг друга все. Детки помогают, и муж помогает нам по дому. Очень приятно, что выбрали нашу семью. У нас 4 сына, 1 дочка, долгожданная. Очень к этому шли. Никогда не думали, что мы будем многодетной семьей. Ну, спасибо нашему президенту, что подписал нам указ об ордене матери. Вдвоем с мужем, своими силами воспитываем детей. Ну, рады, они наша гордость. Самое уважаемое, самое почетное звание. И за то, что они воспитывают настоящих граждан, наших белорусов, за которым будущее, это огромное им спасибо и огромный поклон. Женщины везде, во всех отраслях, как они справляются, это большая загадка. Но, как правило, именно женщины и вытаскивают и проекты, и направления. Для шматдзетных маці і жанчын Віцебшчыны арганізавалі арыгінальную канцэртную праграму ў фармаце выязной тэлевізійнай студыі. Душэўную цеплыню гледачам падарылі кранальныя кампазіцыі, танцы, шчырыя віншаванні з надыходзячым вясеннім святам і, вядома ж, кветкі. Прафесіяналы, лідары і проста прыгажуні. У паўночным рэгіёне выбралі жанчын года. На ўрачыстай цырымоніі ўшанавання лаўрэатаў абласнога этапу рэспубліканскага конкурсу павіншаваў кіраўнік вобласці Александр Суботін. Наша здымачная група прысутнічала на ўрачыстасцях і бліжэй пазнаёмілася з адной з лаўрэатаў ганаровага звання на яе працоўным месцы. Дапамагаць людзям і стаць доктарам, як яе бабуля Аксана Старанцова вырашыла яшчэ ў дзяцінстве. Пасля заканчэння Віцебскага медыцынскага універсітэта пачынала свой працоўны шлях урачом-ардынатарам у Сененскай раённай бальніцы. Сёння ўзначальвае самую вялікую жаночую кансультацыю нумар 3 Віцебска. Тут абслугоўваюць 76 тысяч жыхароў Кастрычніцкага раёна абласнога цэнтра і Віцебскага раёна. Урачы вядуць пацыентак са складанымі паталогіямі і рыхтуюць да працэдуры ЭКО ў рамках дзяржаўнай праграмы. Лепшы вынік работы – счастливые вочы матуль. Что самое приятное в нашей профессии? Наверное, когда видишь благодарные глаза женщин, которые стали мамами, потому что это самое высокое предназначение женщины на земле. Когда видишь людей, которые много прикладывают усилий к этому, и ты им, может быть, в этом чуть-чуть помогаешь, потому что, конечно, это все зависит, наверное, больше от желания пациента. И когда к тебе приходят и приносят маленьких своих деток, приводят их потом, конечно, от этого очень чувство просто замечательное. Хочется приходить на работу и делать больше, больше и больше. Более 20 лет мы вместе работаем. Ничего плохого я не могу сказать. Это замечательный доктор, это теперь грамотный руководитель. Вот, теперь уже мне не стыдно у нее спрашивать, как надо, как правильно сделать, как правильно написать. В общем, только хорошее я могу сказать об этом человеке. Прафесіяналы на работе, актыўныя удзельніцы Беларускага саюза жанчын, клапатлівыя жонкі і маці. Яны паспяхова спраўляюцца са сваімі шматлікімі ролямі і задачамі. І сёння для іх кветкі і словы падзякі ад кіраўніка рэгіёна. У спісе номінантаў абласнога этапу рэспубліканскага конкурсу «Жанчына года 2024» 35 прадстаўніц неслабага полу. Все сердце, всю любовь, всю заботу мы стараемся отдавать своим подопечным. Работаю я в ясельной группе с маленькими детками с 2 до 3 лет. Поэтому самые лучшие, самые теплые, самые заботливые эмоции мы стараемся отдать нашим самым маленьким ребятам. Основной аспект работы – это работа с гражданами, с людьми, чтобы они видели во мне человека, к которому можно обратиться и который всегда поможет. И еще основная задача, когда я пришла в сельсовет, у нас было благоустройство воинских захоронений и ремонт памятников воинам-землякам. Основная моя миссия, наверное, помощь людям. Это самое главное, что мы можем. Люди у нас очень разные. Они одни добрые, одни очень добрые, благодарные люди. Вот. Номинантом быть – это большая, честь, наверное, и важность. Я преподаю танцевальные кружки, с детьми занимаюсь и с взрослыми женщинами. У меня есть коллектив «Леди Дэнс», где женщинам больше 40-50 лет. Вот мы танцуем с ними, выступаем. Я считаю, что она на главном месте поверить каждой женщине, что она самая необыкновенная, самая красивая, самая лучшая.
Жанчыны-лідары натхняюць і вядуць за сабой. Лепшых вызначылі ў некалькіх намінацыях. Паспяховы кіраўнік, актыўная грамадзянская пазіцыя, сэрца аддаю людзям, мацярынская слава, гаспадыня сяла, духоўнасць і культура, не старэюць душой ветэраны. 7 прадстаўніц Віцебскай вобласці прадставяць паўночны рэгіён на рэспубліканскім этапе конкурсу «Жанчына года». Увага і ганаровае званне – прыемны стымул для далейшага развіцця. Юлія Устінова, Артём Варзоў, Віктор Паўлаў. Навіны, Віцебск. Сёння ў гасцях нашай праграмы рэктар Віцебскага абласнога інстытута развіцця адукацыі Вольга Віктараўна Лапацінская, якая стала пераможцай абласнога этапа конкурсу «Жанчына года» у номинации «Паспяховы кіраўнік». Здравствуйте, Ольга Викторовна. Здравствуйте. Для начала, конечно, поздравляем вас с победой. И расскажите, насколько это сложно руководить целым институтом, ну и поделитесь вашим секретом успеха. Достаточно сложно, потому что высока степень ответственности ректора. Институт нацелен на обеспечение качества образовательных мероприятий, а работаем мы с коллегами-профессионалами. И, конечно, наш девиз – мы работаем с педагогами и для педагогов. А какими качествами, на ваш взгляд, должна обладать женщина-руководительница? Держать руку на пульсе времени, смотреть в будущее, сохранять ценности, традиционные для нашего белорусского общества и для системы образования, быть открытым к инновационным процессам в обучении, ну и, конечно, сохранить связь поколений ради будущего. Вам ежедневно приходится принимать ответственные решения. Насколько это сложно сочетать твердость характера и в то же время женственность? Наверное, быть требовательной не только к другим, но в первую очередь к себе. С добром относиться к людям, коллегам, стараться изменять их жизнь к лучшему, быть активной, целеустремленной. Не люблю однообразие, и поэтому стремлюсь к поиску и, надеюсь, заряжаю этим своих коллег. А домашних? Вот интересный вопрос. Вы руководитель только на работе или и дома тоже? У нас крепкая и дружная семья. Мой супруг – единомышленник, друг, любимый. 2 прекрасных сыновей. И поэтому, наверное, делать все вместе – это залог нашего семейного счастья. Сохранить это, вот мне кажется, это принцип главной нашей семьи. А если говорить о принципах ваших как члена Белорусского союза женщин, в чем заключается ваша гражданская позиция, ну и насколько для вас важно быть членом этой организации? С момента создания первичной организации общественного объединения Белорусского союза женщин в институте численность его увеличилась с 8 до 59 человек. Быть вместе с коллегами, участвовать, поддерживать все инициативы. Это возможность проявить свой талант, встречаться с интересными людьми. Как представительница актива Белорусского союза женщин в составе делегации нашей Витебской области я принимала участие в таких важных, знаковых встречах, как встреча президента Республики Беларусь Александра Григорьевича Лукашенко с активом Белорусского союза женщин. Наш президент отметил, что он женский президент, а на встрече с педагогической общественностью на Большом педагогическом совете Александр Григорьевич сказал, что педагоги – это люди президента. И вы знаете, с одной стороны, очень высокий статус в таких определениях, а с другой – колоссальная ответственность оправдать доверие главы государства. Еще одно вдохновляющее событие – это сам конкурс «Женщина года». Расскажите, какие эмоции испытывали, когда узнали о победе, и чьи поздравления были для вас особенно важны? Первая эмоция у меня была благодарность за оценку моей деятельности и радость от победы. Самыми важными были
слова моих сыновей, что «мама, мы тебя очень любим и тобою гордимся». Вы будете представлять Витебскую область в финале конкурса. Насколько для вас это ответственная задача? Безусловно, ответственная. Витебск – мой родной город. В нашей области живут очень талантливые, красивые, мудрые люди. И представлять наш регион – это в первую очередь большая честь. Поделитесь, может быть, тогда напоследок с нами своими планами, которые уже не связаны с победой в финале конкурса, на ближайшую перспективу. Вот какие перед вами стоят еще задачи, которые вы сами, может быть, себе определили, цели? В профессиональном плане сохранить и приумножить достижения института, а в личном – любить и быть любимой. Это прекрасная цель, по-моему, номер один для каждой женщины. Ольга Викторовна, спасибо вам большое, что пришли к нам в гости, и желаем, чтобы все ваши мечты и планы исполнились. Пользуясь случаем, милые девочки, девушки, женщины, примите искренние поздравления с прекрасным весенним праздником. Искренне желаю, пускай он принесет в вашу жизнь здоровье, любовь, и каждая будет счастливой. С удовольствием присоединяемся, и вам также желаем всего самого прекрасного, доброго и светлого. Спасибо. Падарунки вясны, кветкі і цёплыя словы прымаюць жанчыны ў Віцебскім абласным клінічным радзільным доме. З вясновым святам і з самай важнай падзеяй маладых мам і супрацоўніц раддома павіншавалі кіраўнік дэпутацкага корпуса паўночнага рэгіёна Дмітрый Дзямідаў, намеснік старшыні Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта Вячаслаў Дурноў, а таксама старшыня Віцебскага абласнога аддзялення беларускай партыі «Белая Русь» Валянціна Багатырова. У адрас матуль самыя цёплыя і шчырыя словы падзякі за клопат и увагу. Пожаданні здоровья, семейного счастья и добробыту. Это второй ребенок в нашей семье, старшая девочка. Она очень ждет уже малыша домой. И я надеюсь, сегодня мы уже поедем к нашей семье. Я не ожидала, что будет такое приятное поздравление. Здесь очень комфортно находиться, очень прекрасный коллектив. Мне очень все нравится. Действительно, очень достойный роддом, и хотелось бы, чтобы детки появлялись именно в таких условиях. Мы посчитали своим долгом прийти поздравить тех женщин, которые материнство выбрали своей профессией, которые работают над тем, чтобы нашим мамочкам создавались комфортные условия для того, чтобы они рожали детей. Конечно же, самих мам, которые сейчас, вот в эти дни, также выполняют свою работу, заботятся о своих детях, о своих будущих детях. Поэтому, конечно же, мы хотели бы поделиться с ними своей благодарностью, в первую очередь, своей нежностью, теплотой и заботой. Подарить свои эмоции, свои торжественные, самые искренние эмоции, ощущения нашим женщинам. Мы находимся в топ-10 по обеспечению детского здоровья и снижению показателей и рискованности детской смертности. Поэтому мы сегодня здесь выполняем очень важную и почетную миссию. 8 сакавіка ў Віцебскім абласным раддоме сустракаюць каля 100 жанчын. У Віцебскім абласным радзільным доме аказваюць дапамогу жанчынам з усяго паўночнага рэгіёна. Звяртаюцца да нашых спецыялістаў і суседкі з Расійскай Федэрацыі. Зараз 65% нованароджаных – гэта другія, трэція і чацвёртыя дзеці ў сем'ях. З любоўю ад МНС. Напярэдадні 8 сакавіка ратаўнікі Віцебшчыны павіншавалі жанчын з вясновым святам. Як заўсёды, арыгінальна, ярка і незабыўна. Крэатыўны флэшмоб арганізавалі на пляцоўцы каля буйнейшага гандлёвага цэнтра. Супрацоўнікі МНС у баявой экіпіроўцы не толькі спявалі песні, а і з 30-метровай вышыні пры дапамозе пад'ёмніка віталі жанчын, якія сабраліся ў цэнтры Віцебска. Галоўныя сімвалы вясенняга свята – кветкі – прывезлі на квадрацыкле. Ніхто не застаўся без пахучага кампліменту. Падчас душэўнай акцыі ратаўнікі падарылі сотню прыгожых і духмяных тюльпанаў. Это выступление скрасило, и мы получили огромное-огромное удовольствие. Молодцы ребята, сильные, здоровые, крепкие. Поздравили нас, женщин. В душе стало тепло, жарко, по-весеннему. Неважно, что на улице такая погода. Праздник для женщин. МЧС молодцы, уделяет внимание нашей половинке женской.
приятно для девушек, для женщин. В честь 8 марта получить подарочек небольшой. Але і на гэтым сюрпрызы не скончыліся. Падчас флэшмобу на пляцоўцы сярод ратаўнікоў з'явілася вялікае раставое сэрца, як сімвал бязмежнай любові і павагі супрацоўнікаў МНС да жанчын, якія заўсёды падтрымліваюць. Заслужаныя ўзнагароды і словы падзякі. Напярэдадні Дня міліцыі ў Віцебску ўрачыста адзначылі 108-ю гадавіну ўтварэння службы. Святкаванні пачаліся з ускладання вянкоў і кветак да помніка супрацоўнікам органаў унутраных спраў, якія загінулі пры выкананні службовых абавязкаў. І працягнуліся ў абласной філармоніі. Падрабязнасці ў наступным матэрыяле. Урачыстасці да свята міліцыі ў Віцебску па традыцыі пачынаюцца ля помніка загінуўшым пры выкананні службовых абавязкаў. У гэты дзень побач з мемарыялам заўсёды шматлюдна. Вянкі і кветкі ўскладае асабісты састаў управлення, ветэраны службы, родныя і блізкія загінуўшых. Прафесійнае свята – нагода яшчэ раз выказаць словы падзякі ўсім, хто сёння забяспечвае правапарадак на віцебскай зямлі. Са сваёй задачай яны спраўляюцца выдатна. За 10 лет это самый низкий сегодня показатель преступности на 10 тысяч населения. Это действительно очень такая ответственная цифра, и за которой стоит такой многократный и достаточно кропотливый труд. Также мы говорим слова благодарности нашим ветеранам, которые создали этот фундамент, на котором сегодня, я хочу сказать, и мы, действующие милиционеры, стоим достаточно уверенно и смотрим в будущее. У Дзень міліцыі лепшыя праваахоўнікі паўночнага рэгіёна атрымалі падзякі і ўзнагароды за сваю працу. Адзначылі лепшых супрацоўнікаў і лепшае падраздзяленне. Начальніка ізалятара часовага ўтрымання пастаўскага РАУС Юрыя Звяругу некалькі гадоў запар прызнаюць лепшым настаўнікам моладзі ў рэгіёне. Майор міліцыі ўпэўнены, што перамагаць яму дапамагае ўласная сістэма работы з маладымі кадрамі. Обучаю их, показываю, что такое служба, что такое погоны, что такое родина, честь, как надо служить, как надо общаться с людьми. Учим нормативно-правовые акты. И вот это первая ступень, которую они проходят в органах внутренних дел. У нас, можно сказать, кузница кадров, так как дальнейшие они поступают на заочную форму обучения, получают образование и идут на дальнейшие уже вышестоящие должности. Асаблівая увага ветэранам віцебскай міліцыі. Яны з ностальгіяй успамінаюць службу і заўсёды гатовыя даць наказ сённяшняму пакаленню праваахоўнікаў. Принимаем участие в профотборе молодых сотрудников. Мы делаем все для того, чтобы память о наших вот сегодня предках, которые отмечены у памятного знака, мы чтим их память и передаем с поколения в поколение о них, чтобы они знали, что они отдали свою жизнь за то, чтобы мы мирно трудились, несли службу, воспитывали детей. Урачыстыя мерапрыемствы да Дня міліцыі працягнуў малебен у Свято-Успенскім кафедральным саборы і святочны канцэрт у абласной філармоніі. Сюды запрасілі кіраўніцтва вобласці і горада, а таксама праваахоўнікаў з усіх куткоў прыдзьвінскага краю. Кіраўнік вобласці Александр Суботин уручыў міліцыянерам ганаровыя грамоты аблвыканкама і павіншаваў са святам. Им огромное спасибо, что у нас спокойно на улицах, спокойно проходят все мероприятия. И самое главное, они нигде не видны, что они работают. Это высший пилотаж. За это низкий поклон от всех граждан Витебской области, от всех белорусов. И с наступающим праздником. Кожны міліцыянер павінен памятаць, што служба патрабуе вернасці абавязку і шчырай любові да прафесіі. Адказнасць віцебскія праваахоўнікі разумеюць і самааддана выконваюць сваю работу вось ужо 108 гадоў. Артур Смоляков, Антон Левин, Навіны Віцебск. Надзейнасць, бяспека, прафесіяналізм. З нагоды Дня беларускай міліцыі ўзнагародзілі лепшых супрацоўнікаў падраздзяленняў дэпартамента аховы Віцебскай вобласці. Урачыстая цырымонія адбылася ў першамайскім аддзеле горада Віцебска. Адзначылі амаль паўсотні супрацоўнікаў ведомства з усяго паўночнага рэгіёна. Кожны прадэманстраваў высокія вынікі службовай дзейнасці. Асобая падзяка ветэранам ведомства. Яны ўносяць бясцэнны ўклад у выхаванне маладога папаўнення, парадай і справай. Узнагароды ўручыў начальнік Віцебскага абласнога ўправлення дэпартамента аховы Сергей Мурашкін. Ён падзякаваў супрацоўнікам за добрасумленную службу и верность профессии. Многое сделано нашими подразделениями. В этом направлении созданы нормальные условия для несения службы. Это и ремонты административных зданий, ремонты спортивных баз. Меняем автопарк. Ну и самое главное, развиваемся в техническом направлении.
Все проникновения, которые были на охраняемые объекты, они заканчиваются задержанием. Все выезда на сработки тревожных кнопок, а таких тоже было немало, они заканчиваются одинаково. Все лица, совершавшие мелкие хищения, либо кто хулиганил, они все задержаны для разбирательств. Каждому пополнению отвечает своя эпоха. Сейчас я не скажу, что сейчас легче, сейчас труднее работать. Нам тоже в свое время было трудно. Но работать надо кому-то. Тех, кто одел погоны, они обязаны выполнять свой священный долг. То, что к ветеранам в департаменте охраны относятся с большим уважением, мне очень приятно. Дэпартамент аховы – одно з самых мабільных падраздзяленняў Міністэрства ўнутраных спраў. Ведомство актыўна развіваецца, паляпшаецца матэрыяльна-тэхнічная база і ўкараняюцца новыя тэхналогіі для абароны жыцця і маёмасці людзей. Віцебскае прадпрыемства «Энергакамплект» пачало будаўніцтва новага цэха па вытворчасці спецыялізаваных кабеляў, запатрабаваных у прамысловасці, энергетыцы, горназдабываючай і нафтахімічнай галінах. Інавацыйная прадукцыя істотна пашырыць экспартныя магчымасці вытворчага аб'яднання. Будаўніцтва падзелена на некалькі этапаў. Задача як мага хутчэй запусціць вытворчасць. Па сутнасці, праз некалькі месяцаў з'явіцца яшчэ адзін завод, які размесціцца на новай вытворчай пляцоўцы у Витебску. Плануется, что цех будет полностью уведен в эксплуатацию до конца 2025 года. Площадь нового цеха составит около 10 тысяч квадратных метров, где будет освоен выпуск уникальных кабелей специального назначения, в том числе кабелей контрольных и сигнально-блокировочных, применяемых на железных дорогах и в метрополитенах. Кабелей универсальных для передачи цифровых и аналоговых сигналов для нужд нефтегазовой и химической промышленности, шахтный кабель, применяемый в горнодобывающей промышленности, кабелей водоохлаждаемых для металлургических предприятий, проводов и кабелей, применяемых для производства большегрузных автомобилей, автотракторной техники и железнодорожного транспорта. Сёння вытворчае аб'яднанне «Энергакамплект» – гэта прызнаны ў краіне і ў свеце вытворца кабельна-правадніковай прадукцыі. Па аб'ёмах вытворчасці прадпрыемства займае першае месца ў Рэспубліцы Беларусь, а сярод кабельных заводаў краін СНД уваходзіць у тройку лідараў. Агульная номенклатура вырабляемай прадукцыі складае больш за 120 тысяч маркапамераў. Сёння прадпрыемства асаблівую ўвагу надае выпуску імпартазамяшчальнай прадукцыі, якая вельмі запатрабавана на ўнутраным рынку нашай краіны, а таксама на рынку Еўразійскага саюза. Лічбавы медэксперт. У горадзе на Дзвіне нейрасетку навучаюць распазнаваць пухліны галаўнога мозгу. Віцебскія студэнты распрацавалі камп'ютарную праграму, якая дазволіць праводзіць дыягностыку новаўтварэнняў з дапамогай штучнага інтэлекту. Аналагаў такога праекта ў Беларусі няма. Пра медыцыну будучыні наш карэспандэнт Інна Падрэцкая. Татьяна Петровна, мы на вашем обследовании нашли доброкачественную опухоль головного мозга. Вот она небольших размеров, и она подлежит оперативному удалению. Тамаграфія – адзін з галоўных метадаў дыягностыкі пухлін галаўнога мозгу. Атрыманыя здымкі дазваляюць выявіць новыя ўтварэнні. Аднак на расшыфроўку вынікаў абследавання патрэбна шмат часу і сіл. Навукоўцы з Віцебска знайшлі спосаб паскорыць і спрасціць гэты працэс. Абралі ў якасці памочніка штучны інтэлект. Возникла идея применить искусственный интеллект в диагностике опухолей головного мозга. Для чего? Для ранней диагностики, для дифференциальной диагностики и для определения объема опухолей головного мозга, что на сегодня актуально как для нашей медицины, так и для пациентов с целью ускорения диагностики и улучшения лечения. Віцебскія студэнты сумесна з навуковымі кіраўнікамі распрацавалі камп'ютарную праграму, якая здольна вызначыць пухліны і іх аб'ёмы. Штучны інтэлект скануе загружаныя КТ і МРТ-здымкі і з дакладнасцю до міліметра вызначае памер пашкоджанай вобласці. Мы загружаем снимок КТ, и на нем не визуализируется никаких изменений, но наша нейросеть, она выделяет опухоль головного мозга и накладывает его на исходный снимок. Таким образом мы визуализируем, как
она как опухоль головного мозга расположена. И также нейросеть сразу высчитывает ее общий объем. Наша программа использует передовые технологии искусственного интеллекта для того, чтобы анализировать снимки МРТ, КТ головного мозга. Мы подготавливаем данные, которые нейросеть, можно сказать, использует для своего обучения. В дальнейшем эта нейросеть будет использоваться в приложении. То есть врач загружает диск, и нейросеть определяет опухоль и выдает все нужные данные, чтобы врач мог определить, как в дальнейшем лечить пациента. Новы падыход заснаваны на тэхналогіях глыбокага саманавучання нейрасеткі. Чым больш база дадзеных са здымкамі пацыентаў, тым больш разумнай становіцца праграма. У выніку штучны інтэлект зможа распазнаць пухліну галаўнога мозга ўсяго за некалькі секунд. Такі метад дыягностыкі новаўтварэнняў стане больш хуткім і дакладным. Інна Падрэцкая, Артём Варзоў, навіны Віцебск. Жыць актыўна і напоўнена. План мерапрыемстваў па супрацоўніцтве падпісалі Камітэт па працы, занятасці і сацыяльнай абароне Віцебскага абласнога выканаўчага камітэта і грамадскія аб'яднанні інвалідаў. На бягучы год запланавалі шэраг сацыяльных, рэабілітацыйных і культурных праектаў. Сярод іх абмеркаванне адкрыцця інклюзіўнага класа на базе Віцебскай сярэдняй школы, сацыяльны праект па аказанні падтрымкі інвалідам-калясачнікам і стварэнні даступнага асяроддзя, міжнародны фестываль творчасці інвалідаў у рамках міжнароднага фестывалю мастацтваў «Славянскі базар» у Витебску. Основные мероприятия нетрадиционные, которые проходят, начиная от акции «От всей души», да, и дальше пошли по плану, выходим на летние мероприятия в рамках Славянского базара, ну и плюс внутри, скажем так, объединений по направлениям, по интересам, или это инвалиды-колясочники, или по зрению, или по слуху, то есть там идут свои. Мы максимально, где можем, комитет по труду подставляет свое плечо, где-то финансирование мы подтягиваем. Фестиваль «Мост дружбы» пройдет в мае в городке, начиная от ДПИ, кончая вокалом. Именно люди приезжают, раньше было со всей Белоруссии приезжали, кто хотел участвовать, россияне. Вот сейчас и он вышел на такой международный уровень, потому что 10 лет подряд участвует Российская Федерация в этом празднике. И вот он становится более масштабным. У нас функционирует отделение реабилитации в доме, в социальном учреждении пансионат на Двине. И, конечно, вот мы уделяем в этом году особое внимание. Первое – увеличению численности нашей организации. И второе – социальной реабилитации людей с инвалидностью с упором на трудовую занятость и образование. У Віцебскай вобласці пражываюць больш за 57 тысяч людзей з інваліднасцю. Сацыяльныя паслугі гэтым грамадзянам прадастаўляюць 25 тэрытарыяльных цэнтраў сацыяльнага абслугоўвання насельніцтва. Пры іх функцыянуюць аддзяленні сацыяльнай рэабілітацыі і звыш сотні рэабілітацыйна-працоўных майстэрняў рознай накіраванасці. Швейныя, паліграфічныя, сталярныя, па вырабе свечак і іншыя. А таксама больш за 500 гурткоў, клубаў па інтарэсах рознай накіраванасці. Антывірус, антыфейк. Эпідэміялагічная сітуацыя на кантролі. Захворванне на вострыя рэспіраторныя інфекцыі ёсць, але сітуацыя звычайная, адпаведная змене сезонаў, кажуць медыкі. Сярод захварэлых на вострыя рэспіраторныя інфекцыі больш дзяцей, чым дарослых. Адначасова цыркулююць і вірусы грыпу, і негрыпозныя рэспіраторныя вірусы, і сезонныя каронавірусы, адзначаюць спецыялісты. Узровень захворвання ніжэйшы за эпідэмічны. Паліклінікі прымаюць пацыентаў у звычайным режиме. Традыцыйна для захварэлых з павышанай тэмпературай арганізаваны інфекцыйныя кабінеты з асобным уваходам. Ситуация с заболеваемостью острыми респираторными инфекциями в городе Витебске и Витебском районе оценивается как контролируемая. Отмечается незначительный сезонный прогнозируемый подъем заболеваемости. Это характерно ежегодно, но обычно это происходит в январе-феврале. В этом году в связи с климатическими, погодными условиями немножко сместилось на март месяц. Такой повыше уровень заболеваемости отмечался в нынешний понедельник, но к концу недели, как мы видим, ситуация вернулась к уровню прошлой недели. Все, в принципе, находится на стабильном низком уровне. У нас в городе циркулирует, как обычно, тот же набор вирусов, что ежегодно. Это грипп, парагрипп, ковидная инфекция, аденовирусная инфекция. То есть, в принципе, ничего нового. Медицинская помощь поликлиниками оказывается в штатном режиме. Реальная ситуация отслеживается в поликлинике на мониторе и при посещении администрации поликлиник.
Своечасовая вакцинация и выкананне правилаў профилактики респираторных инфекций застаются актуальными. Трэба памятаць про асабістую гигиену и респираторный этикет, регулярно проветривать помяшканні, минимизовать наведванне месцаў з вялікай колькасцю людей, выконваць социальную дистанцию и часцей бывать на свежем паветры. Паназіраць за бітвай мастакоў і атрымаць персанальны пластычны код. Супраматычны шторм напярэдадні накрыў абласны цэнтр. Інтэрактыўны мультыжанравы фестываль сёлета прысвяцілі 105-годдзю стварэння творчага аб'яднання «Уновіс» і чарговай гадавіне з дня нараджэння яго заснавальніка Казіміра Малевіча. Мастакі, дызайнеры, перформеры, музыкі, дыджэі, артысты. Унікальны форум аб'яднаў дзясяткі прыхільнікаў сучаснага мастацтва. Пра тое, як сёння працягваюцца традыцыі віцебскага авангарднага мастацкага аб'яднання, наш карэспандэнт Інна Падрэцкая. Круг, квадрат, крыж. У аснове карціны віцебскай мастачкі Дар'і Ерамеевай базавыя сімвалы супрэматызму, накірунку, які заснаваны на прынцыпах геаметрыі. Сёлета яна ўпершыню стала удзельніцай арт-батла ў межах фестывалю сучаснага мастацтва. Петух – символ рассвета, а соответственно всего нового. А направление авангард и вообще «Уновис» никогда не устаревает. Поэтому каждый раз он раскрывается по-новому. Поэтому такая символичность, плюс цветовая гамма символична, открытые цвета, красный, белый, синий. То есть я старалась как можно максимально поработать в теме. Свае шэдэўры мастакі розных напрамкаў і пакаленняў стваралі на працягу некалькіх гадзін. Да творчага працэсу далучыліся і гледачы. Новыя карціны з'яўляліся на іх вачах. Пагрузіцца ў свет супрэматызму госці фестывалю маглі не толькі паназіраўшы за дуэлью на пэнзлях, але і пазнаёміўшыся з незвычайнай выставай. У экспазіцыі 200 мастацкіх работ удзельнікаў міжнародных конкурсаў плаката. Во всех 3 конкурсах участвуют не только студенты, но и профессионалы. И в этом, наверное, самый такой яркий момент. И понятно по динамике от того, как увеличились количество заявок с первого конкурса до последнего. Если в первом это было около 300, то последний более 800 работ было прислано на конкурс, то есть масштаб конкурса растет и в географии. Акрамя таго, удзельнікаў інтэрактыўнага мультыжанравага фестывалю чакала арыгінальнае падарожжа ў свет лічбаў. З рэальнасці ў фантазію перанёс перформанс, падчас якога артысты паказвалі розныя пластычныя коды. Кожны рух абазначаў лічбы ад 0 до 9. 3, 4, 5. Артысты прадэманстравалі гледачам код Малевіча і код «Уновіс». Любы жадаючы мог атрымаць і свой персанальны код. Інна Падрэцкая, Антон Левін, навіны Віцебск. Святочны падарунак з густам і сэнсам. Напярэдадні 8 сакавіка ў Віцебску адкрылася выстава рэпрадукцый «Прыгажосць, праўда і любоў. Жанчыны ў мастацтве Расіі». У фае абласной бібліятэкі прадстаўлены работы 3 знакамітых мастачак – Зінаіды Серабраковай, Наталлі Ганчаровай і Веры Мухінай. Экспазіцыя ахоплівае перыяд першай паловы 20-го стагоддзя. Ад грацыёзных балерын да працавітых сялянак. Разнастайнасць вобразаў, як яркая палітра фарбаў, якія могуць спалучацца ў адной жанчыне. Смелая і ў той жа час пяшчотная экспазіцыя. Першы сумесны праект Віцебскай абласной бібліятэкі і прадстаўніцтва рассупрацоўніцтва ў Рэспубліцы Беларусь. В прошлом году с представительством Россотрудничества в Беларуси мы заключили партнерское соглашение о сотрудничестве. И в рамках наших партнерских отношений, среди прочих мероприятий, такой проект выставочный. Нам был предложен целый ряд выставок, которыми располагает Россотрудничество, для того, чтобы мы могли отобрать и что-то представить у себя в библиотеке. В этом году еще мы планируем, что это будет выставка к 9 мая. Это будет выставка по искусству России и будет выставка «Российские художники о войне». У Віцебскай абласной бібліятэцы выстава «Прыгажосць, праўда і любоў. Жанчыны ў мастацтве Расіі» будзе экспанавацца да 22 сакавіка.
Свет жанчын. У Віцебску адкрылася абласная выстава-продаж унікальных упрыгожанняў. Завушніцы, каралі, бранзалеты. Свае работы прадставілі лепшыя майстры народных мастацкіх рамёстваў з усяго паўночнага рэгіёна. У экспазіцыі больш за 1000 эксклюзивных аксессуараў, вырабленых у розных тэхніках. Я на этой выставке представила одно из направлений, в которых работаю. Это техника экопринт. Это интересная техника такая, которая не очень сильно распространена, но интерес к ней очень большой. Она заключается в том, что декор на ткани получается способом отпечатка с листа. Вот я стою в блузе, на ней тоже отпечатки листьев. Данная выставка проводится впервые в нашем центре. Эти изделия – это итог работы наших мастеров. Здесь присутствуют и традиционные виды техник, и нетрадиционные. Используются разные материалы. Что касается традиционных, то это изделия из дерева, из керамики, из соломки. Нетрадиционные, уже современные виды материалов – это может быть бисер, это может быть эпоксидная смола и другие. Прадстаўленая калекцыя расказвае пра сілу, грацыю і унікальнасць жанчын. Кожнае ўпрыгожанне – гэта сапраўдны твор мастацтва. Наведаць выставу, якая размясцілася у Віцебскім абласным метадычным цэнтры народнай творчасці, можна да канца сакавіка. Асцярожна, небяспечны лёд. З-за устойлівай плюсавай тэмпературы паветра прадстаўнікі Віцебскай абласной арганізацыі ратавання на вадзе рэкамендуюць жыхарам паўночнага рэгіёна не выходзіць на лёд. Ён хутка разбураецца. Толькі з пачатку года па гэтай прычыне на акваторыях загінулі 2 чалавекі. Ратаўнікі кожны дзень праводзяць прафілактычныя рэйды, каб нагадаць асноўныя правілы бяспекі і папярэдзіць трагедыю. Да аднаго з такіх у гарадоцкім раёне далучыўся і наш карэспандэнт Ілья Лапацінскі. Па ледзяным покрыве на вялікай хуткасці рассякае піранне. Так называюць катар супрацоўнікаў арганізацыі выратавання на вадзе. Плавальны сродак можа перамяшчацца, не разбураючы пад сабой паверхні. Нягледзячы на дажджлівае і золкае надвор'е, супрацоўнікі арганізацыі ратавання на вадзе ў баявой гатоўнасці. Прафілактычны рэйд. Мэта папярэдзіць аматараў зімовай рыбалкі аб небяспецы на акваторыях. З-за імклівага разбурэння лёду хобі можа абярнуцца трагедыяй. Главная осторожность на льду. Ну и, скорее всего, с завтрашнего дня уже возможность порыбачить уже, наверное, маленькая. Да, мы сегодня закрываем сезон. И будет небезопасно. Бяспека на першым месцы. Усе рыбакі ў ратавальных камізэльках. Аднак нават гэтая мера засцярогі не гарантыя поўнай бяспекі. У вадзе чалавек замярзае за 10 хвілін. Самастойна выбрацца выпрабавання цаною жыццё. Статыстыка кажа сама за сябе. З пачатку года на тэрыторыі Віцебскай вобласці на акваторыях загінулі 8 чалавек. 2 з іх пасля выхаду на лёд. Как показал рейд, разрушение льда уже есть. Кромки льда у берега сильно разрушаются, поэтому выход на лед уже будет крайне небезопасен. Ну и рыбалка не принесет удовольствия. Хотелось бы отметить, чтобы родители несовершеннолетних детей предупредили о том, что их появление до 14 лет вблизи водоемов, точнее на водоемах, и их вблизи, это, собственно говоря, запрещено, то есть без сопровождения взрослых. Ну и стараться контролировать время их провождения, особенно после посещения секций, кружков и школы. За окном календарная вясна, дым тэмпература паветра дасягае 10 градусаў са знакам плюс. А гэта значыць, аматарам зімовай рыбалкі варта завяршыць сезон, бо ніякі ўлоў не каштуе чалавечага жыцця. Ілья Лопатинский, Константин Лебедев, навіны, Гарадоцкі район. Інтэлектуальнае спаборніцтва. Абласны этап рэспубліканскага конкурсу «Школа бяспекі» сабраў больш за 70 школьнікаў з усіх раёнаў паўночнага рэгіёна. Юнакоў і дзяўчат арганізатары падзялілі на 3 узроставыя групы, адпаведна пачатковым, сярэднім і старэйшым класам. Конкурс складаецца з 3 этапаў: 100 пытанняў у тэсціраванні, творчае выступленне і фінальнае выпрабаванне ў фармаце сваёй гульні. Такую школу бяспекі арганізуюць штогод. Інтэлектуальнае спаборніцтва фарміруе ў падлеткаў культуру бяспекі жыццядзейнасці, папулярызуе здаровы лад жыцця і павышае цікавасць вучняў да вывучэння асноў бяспечных паводзін. Я уже не первый раз участвую в этом конкурсе, я участвую с 3 класса, то есть уже 5 лет. Я начинала с младшей категории, сейчас уже заканчиваю среднюю, в следующем году планирую в старшую.
Готовлюсь постоянно, даже в любое свободное время. Готовлю все вопросы, которые только знаю. Я просто хочу жить безопасно, учу безопасности своих родителей. Этот конкурс помогает жить в безопасности и всему меня учит. Я учил много. Я учил 2 недели. Я сидел за компьютером, читал тесты, объяснял, тренировался рассказывать все, что мне надо было. Это не однодневное мероприятие, это ежедневный труд педагогов, родителей, детей, работников МЧС. А сегодня в рамках областного этапа это своеобразный выпускной экзамен для детей, чтобы показать то, чему они учатся в течение своего года, как формируется его культура безопасности жизнедеятельности, что он знает, умеет и как умеет транслировать правила безопасности в общество. Пераможцы школы бяспекі прадставяць паўночны рэгіён на рэспубліканскім этапе конкурсу, які пройдзе падчас вясенніх канікулаў ва універсітэце грамадзянскай абароны МНС Беларусі. Упартая барацьба, відовішчныя спаборніцтвы, яркія перамогі і эмацыянальныя інтэрв'ю. Надышоў час расказаць пра самыя цікавыя спартыўныя падзеі, якія на працягу 7 дзён адбываліся ў паўночным рэгіёне. Пра ўсё падрабязней мой калега Сергей Мисурагин. Самыми яскравыми спартыўнымі спаборніцтвамі на мінулым тыдні, на мой погляд, сталі разборкі гулівераў і спаборніцтвы страляючых лыжнікаў. У рамках чэмпіянату Беларусі баскетбольны клуб «Рубон» правёў дамашні паядынак супраць магілёўскага «Брысфена». Падапечныя Руслана Байдакова вельмі ўдала гуляюць супраць магілёўчан. У гэтым сезоне нашы землякі забралі ўсе дамашнія матчы. Дарэчы, сёлетні розыгрыш для баскетбольных дружын аказаўся вельмі працяглым. Команды згулялі шмат сустрэч і прайшлі экватар розыгрышу. Самый час пачынаць падрыхтоўку да нокаут-раунду. Тяжело, потому что, во-первых, цели у нас большие, и каждый соперник, который мы играем, он настраивается, чтобы победить. И нам надо вдвойне эту энергию предоставить самим себе, плюс еще показать, что мы реально готовимся к высоким достижениям. Есть определенные сложности с составом, то есть тренировочный процесс порой нарушен из-за того, что не хватает полного состава, чтобы отработать определенные тактические действия. У стартавай чвэрці ініцыятывай валодалі барысфенаўцы. У адзін з момантаў перавага гасцей складала 14 ачкоў. І толькі пасля гэтага нашы землякі пачалі скарачаць адрыў. Яны ударна правялі другую чвэрць, нівеліравалі адставанне і выйшлі наперад 33-28. Пасля перапынку ішла шчыльная барацьба. Тым не менш, гаспадары нарасцілі перавагу да 9 ачкоў. У заключнай чвэрці барысфенаўцы арганізавалі пагоню, але поспеху яна не прынесла. «Рубон» у чарговы раз узяў верх з лікам 77-73. Віцебская лыжня 2025. На трасе вучылішча алімпійскага рэзерву прайшлі абласныя спаборніцтвы па біятлоне. На старт выйшлі прадстаўнікі ўсіх спартыўных арганізацый Віцебска, а таксама гарадоў і райцэнтраў паўночнага рэгіёна. Удзельнікаў вітаў намеснік старшыні Віцебскага аблвыканкама Вячаслав Дурноў. Я вижу, что люди с очень хорошим настроением. Конечно, усеченный немножко формат в этом году у нас лыжни. Подхватили, так сказать, эту эстафету наши управления, отделы спорта и туризма, плюс наши спортивные организации. Ну, это люди самые подготовленные. И руководители, и сотрудники должны личным примером показывать, что не только в определенный сезон времени года они готовятся к соревнованиям, а круглогодично является подготовка. Потому что мы должны пример показывать для нашего подрастающего поколения, а также для спортсменов высокого класса. Дыстанцыю зрабілі роўна 500 метраў з адным агнявым рубяжом. Састаў каманды 4 чалавекі, 2 жанчыны і 2 мужчыны. Прычым апошнім абавязкова бяжыць кіраўнік спартыўнага падраздзялення. А ў каманду гарадоцкага раёна патрапілі адразу 3 жанчыны. Пры гэтым слабы пол не меў намеру здавацца. Команда у нас однозначно самая лучшая. Мы из городка, естественно, нам стыдно не уметь кататься на лыжах и настроены, конечно, на победу. В этом году тренировки нам, к сожалению, было не видать. Но я знаю, что моя команда вот эмоциями, силой и волей, я надеюсь, возьмем победу.
Пераможцы сярод раёнаў прызнаны віцебскі, а сярод спартыўных устаноў арганізацый каманда спартыўнага клуба Федэрацыі прафсаюзаў у Беларусі. А зараз аб спартыўных падзеях, якія чакаюць балельшчыкаў на наступным тыдні. 5-й заключны этап Беларускай федэрацыі біятлона прэмія «Гарадок». У Магілёве будзе ладзіцца Кубак краіны па лёгкай атлетыцы. У грудні пройдзе першынство краіны па настольным тэнісе. Віцебск прэмія адкрытыя абласныя спаборніцтвы па гімнастыцы спартыўнай памяці алімпійскай чэмпіёнкі Тамары Лазаковіч. Пачну з рэспубліканскіх спаборніцтваў. У суботу 12 сакавіка ў Магілёве стартуе Кубак Рэспублікі Беларусь па лёгкай атлетыцы ў памяшканні. Зборную каманду Віцебскай вобласці прадставяць пераможцы абласных стартаў. У гэтыя ж тэрміны ў Гомелі пройдзе першынство краіны па акрабатыцы спартыўнай. Спартсмены паўночнага рэгіёну гатовы змагацца за самыя высокія месцы. Гродна на наступным тыдні прыме першынство Беларусі па настольным тэнісе. Адносіны будуць высвятляць 13-гадовыя спартсмены і малодшыя за іх атлеты. У суботу ў Мінску пройдуць адкрытыя рэспубліканскія спаборніцтвы па лыжных гонках «Чыжоўская лыжня». Сярод саіскальнікаў узнагарод і прадстаўнікі Прыдзвінскага края. Гарадок чакае прыняць 5-й заключны этап Кубка Беларускай федэрацыі біятлона. Страляючыя лыжнікі паўночнага рэгіёна маюць салідны ачковы адрыў ад сапернікаў, а таму першае каманднае месца не аддадуць. Цяпер да абласных стартаў у сераду 12 сакавіка ў Віцебску пройдуць адкрытыя абласныя спаборніцтвы па гімнастыцы спартыўнай памяці алімпійскай чэмпіёнкі Тамары Лазаковіч. Як заўсёды чакаем, што ў горад над Двіной прыедзе прадстаўнічы састаў удзельнікаў. У гэтай ж тэрміны ў абласным цэнтры будзе ладзіцца першынство Віцебскай вобласці па боксе. Пераможцы прадставяць наш рэгіён на рэспубліканскіх стартах. І завершу турнірам, які пройдзе ў Оршы. Тут збяруцца прадстаўнікі ўсходніх адзінаборстваў і разыграюць абласное першынство па В'ет-Вадао. Сергей Мисурагін, навіны, Віцебск. Аб гэтых падзеях мы абавязкова раскажам у выпусках нашых навін, а я перадаю слова сваёй калезе Марыі Дзекан. Дзякуй, Сергей. А завершыць нашу праграму рубрыка «Лайф». У ёй пакажам афіцэрскі баль, які ладзіўся ў Віцебску у святочным калідоры паміж днём абаронцаў Айчыны і 8 сакавіка. Прыгожую і высакародную традыцыю адрадзілі пасля 5гадовага перапынку. А я на гэтым з вамі развітваюся. Такой была карціна падзей паўночнага рэгіёна на гэтым тыдні. У інфармацыйнай праграме «7 дзён» убачымся ў наступную нядзелю на тэлеканале «Беларусь-4 Віцебск». Зайдите, построим еще одну колонну. Вот. Замечательно. Замечательно. У нас получилось 4 колонки. Прошли. Опустили руки, остановились. Еще раз сделали подход, подошли. Отошли.